Волею лёсу альбо вынікам збегу пэўных выпадковасцяў ён стаў найвышэйшым дзяржаўцам нашай краіны. Але ягонае доўгае панаванне было пад кантролем чужой моцы і думкі. Закладнік становішча з усіх бакоў абавязаны камусьці іншаму, ён імкнуўся вырвацца з гэтага кола, аднак яно толькі звужалася. Гэты чалавек спазнаў сапраўды трагічны лёс. Стаў каралём, як каханак расійскай імператрыцы, шчыра хацеў паправіць дзяржаву. Зноў жа заблакаваныя былі ты рэформы праз імператрыцу. Быў вымушаны адракчыся ад кароны, перажыў сваю краіну, памёр у Петербурзе на чужбіне, там быў пахаваны. На радзіме, асабліва ў Польшы, яго лічылі здраднікам, які прадаў краіну расейцам. Станіслаў Панятоўскі нарадзіўся 17 студзеня 1732 года ў мястэчку Воўчын, што на Берасцейшчыне. У будучыні ён імкнуўся ніколі не згадваць пра сваё паходжанне, бо насамрэч панятоўскія былі дробнай шляхтай. Толькі сваяцтва праз шлюб з родам чартарыйскіх дапамагло бацьку Станіслава выбіцца ў магнацкія колы Рэчы Паспалітай. Крокам, што прадвызначыць усё далейшае жыццё маладога чалавека, стане паступленне на дыпламатычную службу да саксонскага пасла ў расійскай імперыі. Менавіта ў Петербургу Станіслаў Панятоўскі пазнаёміцца з вялікай княгіняй Кацярынай Аляксеевнай. У выніку бурнага рамана маладога памочніка дыпламата і жонкі спадкаемца расійскага трона нараджаецца дзяўчынка Ганна, якая, аднак, хутка памірае. Станіслаў Панятоўскі нават прапановаў Кацярыне пабрацца шлюбам, але дальнабачная жанчына нават не разглядала такі варыянт. Затое потым, праз 5 гадоў, калі ў выніку перавароту Кацярына становіцца імператрыцай, яна згадвае свайго былога каханка і лічыць, што менавіта ён будзе найбольш зручным для Расіі каралём Рэчы Паспалітай. 6 верасня 1764 года на Сойме, што ахоўваўся расійскімі войскамі, Станіслаў Аўгуст Панятоўскі быў абраны каралём польскім і вялікім князем літоўскім. Каранацыя адбылася 25 лістапада таго ж года. Новы манарх разам імкнецца правесці рэформы ў краіне, абмежаваць шляхецкую анархію, а таксама аб'яднаць у сваёй асобе дзве непрымірымыя групоўкі магнатаў чартарыйскіх і патоцкіх. Аднак нічога з гэтага не атрымалася. Хочу сказаць пра адну не вельмі напэўна, вядомую старонку дзейнасці Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Узышоўшы на трон, ён абвясціў вайну пашыранаму тады ў Рэчы Паспалітай п'янству. На ягоных славутых абедах па чацвяргах у Варшаўскім замку, куды запрашалася эліта дзяржавы, сам монарх падкрэслена піў крынічную ваду, хоць гасцей частаваў вытанчанымі іспанскімі вінамі. Змаганне з п'янствам натуральна, як бывала ва ўсе часы, зусім не выклікала ўсеагульнай падтрымкі ў грамадстве. Тагачасны паэт Ігнацый Красніцкі вуснамі аднаго са сваіх герояў звярнуўся да нашага вялікага князя і караля з такімі словамі: «Ты адвучыў ліцвінаў весяліцца, а каб табе ні разу не напіцца». А з другого боку, знаўца і відавочца той эпохі Лукаш Галімбёўскі сухвалую пісаў: «За цвярозам Станіславам Аўгустам у выніку лепшага выхавання, высакароднейшых прыкладаў і ўзнёслых пачуццяў п'янства спыняецца». На вялікі жаль, гэта была адзіная выйграная нашым апошнім манархам кампанія.
Пасля першага падзелу краіны ў 1772 годзе Станіслаў Аўгуст спрабуе наладзіць дыялог з Кацярынай, бо разумее, галоўным чынам ад яе залежыць будучыня дзяржавы. Аднак расійская імператрыца, удала падтрымліваючы бязладдзе ў Рэчы Паспалітай, не збіраецца ісці ні на якія кампрамісы. Затое ў караля ёсць магчымасць заняцца мецэнацтвам. Маючы тонкі густ, ён апекваецца мастацтвам, падтрымліваючы тэатр, збіраючы пры двары найлепшых мастакоў і скульптараў. З ініцыятывы Станіслава Аўгуста пры палацы нават была адчынена мастацкая школа, а найбольш здольныя вучні накіроўваліся на вучобу за мяжу. Варта адзначыць, што пры ўсіх палітычных няўдачах і памылках Станіслава Аўгуста, прынамсі развіццю культуры, ён адназначна паспрыяў. У 1791 годзе кароль робіць яшчэ адну спробу рэформаў. Ён удзельнічае ў рашэннях знакамітага 4гадовага сойма і абвяшчэнні Канстытуцыі 3 траўня. Аднак у выніку толькі мусіць санкцыянаваць новы падзел сваёй краіны. Пасля паражэння паўстання Тадэўша Касцюшкі кароль па загадзе Кацярыны II выязджае ў Горадню. Тут 25 лістапада 1795 года Станіслаў Аўгуст Панятоўскі падпісвае акт адрачэння ад кароны на карысць расійскай імператрыцы. Пасля адрачэння Станіслава Аўгуста яго трон по загаду Кацярыны II быў перавезены ў Петербург і ператвораны у кресло для, як сведчаць документы, отправления Ея императорского величества ежедневных физиологических потребностей. Это значит, кажучи сучаснай мовою, унитаз. Такой вот была кропка у калісьці романтичной гістории юной Кацярыны и юного Станіслава Аўгуста, якія у той час і дня не могли прожить один без одного. Новый император, сын Кацярыны Павел I, выкликае былога монарха ў Петербург. Аднойчы Павел I нават спытаўся у Станіслава Аўгуста, ці не з'яўляецца той ягоным бацькам. Аднак Панятоўскі сам не ведаў адказу на гэтае пытанне. Памёр Станіслаў Аўгуст Панятоўскі 12 лютага 1798 года у мармуровым палацы ў Петербургу. Былы кароль польскі, вялікі князь літоўскі, якому наканавана было стаць апошнім монархам Рэчы Паспалітай. Таму цікавы лёс ужо ў навейшы час, уже труны з целам Станіслава Аўгуста Панятоўскага, калі ў 1938 годзе па загаду Сталіна перадалі труну Польшы з парэшткамі Панятоўскага, палякі не ведалі, што з ім рабіць. Ён жа здраднікам лічыўся. Яго пахавалі ў Воўчыне пад Берасцем у крыпце касцёла, дзе быў ахрышчаны. Ён там ляжаў, невядома колькі б часу яшчэ ляжаў, бо пакуль 1987 годзе туды не дабраліся гарадзенскія гісторыкі-краязнаўцы Міхась Ткачоў, Александр Меленкевич, мастак і рэстаўратар Владимир Кіслы, якія нашлі парэшткі этой труны, радавы знак панятоўскіх цёлак. Кампанія распачалася па рэабілітацыі караля ў Польшы. Па асабістай дамове Гарбачова з Ярузельскім у 1989 годзе былі праведзены археалагічныя даследаванні. Я кіраваў там экспедыцыі з беларускага боку, з польскага былі калегі на Вавелі, ўсё пракапалі, прасеялі, не нашлі ніводнай костачкі караля, а была дамоўленасць, што яго вывезуць у Польшу. Вывезлі толькі некаторыя рэчы, которые мы там нашлі, урачыста пахавалі, чамусьці не на Вавелі ў Кракаве, а на Каралеўскім замку ў Варшаве. Здымкі ёсць, кніжкі, дзе на плячах нясуць эту труну жаўнеры. Это мае сябры, археолагі з Вавеля, якія толькі адныя ведаюць, што ў труне пясок
Няма ніводнай костачкі караля, таму што не нашлі, хоць сітам праселі ўсю зямлю. Напэўна, так як сказаў адзін з адкрывальнікаў труны гэтага пахавання, Володя Кіслы, калі была разрабаваная труна, у 1939 годзе, калі прыйшлі бальшавікі, нехта з мясцовых людзей акуратна сабраўся костачкі караля, ці-то пахаваў там, можа, на бліжэйшых могілках. І так лёс наканаваў гэтаму чалавеку там астацца на радзіме, дзе ён быў ахрышчаны.